Студеньскія музычныя вечары – унікальны брэсцкі спосаб захавання музычнай культуры і выхавання. За 30 гадоў брастаўчане, не пакідаючы свайго горада, пачулі ўжывую каля 7000 выканаўцаў з 36 краін свету. Немного в нашей стране, суверенной, да, таких фестивалей с такой хорошей историей. И самое главное, что он не уходит по какой-то наклонной. Наоборот, с каждым годом количество участников увеличивается. Між тым пачыналася грандыёзнае свята сціпла і выключна на энтузіязме, узгадвае стваральніца фестывалю і яго бязменны дырэктар Лилия Батарева. Я вообще не представляла. Я думала, что я собираю небольшой концерт, придут мало человек, 50-100, и все. А потом это все выросло. Я благодарна всем слушателям, которые все время интересуются, а будет, не будет, как там артисты приедут, не приедут, очень волнуются. И поэтому всем благодарна. Юбілейны фэст падарыў сваім прыхільнікам новую сустрэчу са сваімі любімцамі і, канешне, новыя імёны і новыя творы. Упершыню тут прагучаў 5-й канцэрт Бетховена ў выкананні мэтра беларускай фартэпіяннай школы Уладзіміра Дулава і аркестра Белтэлерадыёкампаніі. Упершыню выступіла англійская зорка джазу Лорен Браун. Брашчане пазнаёміліся з выканаўцамі з Чылі, Кітая, Прыбалтыкі. Удзельнікі прызнаюцца, не менш карысны брэсцкі форум і для артыстаў. Ён аб'яднаў тысячы выканаўцаў з усёй планеты. Многія тут знайшлі сяброў і партнёраў па сцэне. Гэта вельмі дапамагае адкрываць для сябе новых людзей, новыя стылі і напрамкі. Кожны артыст – індывідуальнасць. У кожнага своеасаблівы спосаб выканання. А ўсе разам мы чэрпаем адзін у адным натхненне і узбагачаемся. Культура, музыка объединяет людей, объединяет народы. Так. Что не можем сказать, мы поем. Так. Адметнасць юбілейнага фэсту адразу 5 аркестраў. Упершыню на фестывалі выступілі маэстра Фінберг і прэзідэнцкі аркестр. Нарадзіліся падчас юбілея і новыя ідэі. Одну з іх кіраўніцтва Брэста абяцае рэалізаваць ужо сёлета. В День города мы сделаем ночной концерт популярной классической музыки, как продолжение вот этих январских музыкальных вечеров. Поэтому фестиваль заставляет думать, фестиваль заставляет нас мыслить креативно и, что очень важно, приучать молодежь к этому замечательному жанру искусства. Но завяршыўся музычны калядны тыдзень у Брэсце пад духоўныя спевы ў выкананні нацыянальнага акадэмічнага народнага хора імя Цітовіча пад кіраўніцтвам народнага артыста Міхаіла Дрынеўскага. Аліса Грыгарчук, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».